Гэта, напэўна, такі невялічкі спойлер, гэта, напэўна, і не апошні падкаст на мове пра мову, які мы запланавалі. Не будзем спойлерыць. Короче, пачынаючы асноўную частку. Я сёння прачнуўся, і са мной здарылася незвычайнае. Твиттер, ён жа Іск, ён жа соцсетка Ілона Маска, сёння з ніхуя мне выдаліла аккаунт, якому 16 год. У мяне на аккаунце тыпу 35 тысяч твітоў, і выдалілі мяне за парушэнне правілаў, але праблема ў тым, што Twitter не кажуць за парушэнне якога дакладна правіла ці на які пост мне нехта паскардзіліся. Вось просто ён піша, што мой аккаунт прыпынены, ён адразу абазначае, што аккаунт не тое, што ён спынены, ён напісан, ён terminated broke. Тыпу ён статычна зламаны ў мяне. Вось. Мяне немагчыма знайсці, на мяне немагчыма падпісацца. Увесь архіў маіх твітаў ён знік чамусьці, і я яго нават не магу выпампаваць праз настройкі прыватнасці. У гэтаму еўразвязе ёсць закон, дзякуючы якому мы можам выпампаваць усе даныя, якія мы запампоўвалі ў сацыяльнай сеткі. Вось, ён мне гэтага не дае. Я напісаў, там была спасылка напісаць у саппорт, але ж саппорт гэта шаі. Вось, і хутчэй за ўсё блок я таксама атрымаў праз шаі. Чаму мяне блокнулі хутчэй за ўсё? Я просто убачыў пост адной з нашых слухачак пра тое, што яна выкладала фотаздымак свайго Nintendo Switch і напісала тыпу, якія у вас гульнявыя дзівацтвы ёсць нейкія. Вось, я напісаў, што я ў Animal Crossing будую аўтарытарызм. Вось, калі гэтыя грамадзяне не згодныя, я іх б'ю сякерай і высылаю з вострава. Вось, і хутчэй за ўсё, мне здаецца, мне за гэты пост просто прилетела па шапцы. Короче, мне выдалілі аккаунт, якому 16 год, на якім была 1000 подписчикаў, якія, ведаеце, просто за 16 год накапала. Мне здаецца, усю гэтую 1000 у твар ведаю. Вось. І я, короче, не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Я адмовіўся ад соцсетак некалькі ўжо месяцаў таму. Я не вёў актыўную Twitter. Я туды кідаў толькі спасылкі на падкаст «Першы гікаўскі». І атрымліваецца, што я больш не магу гэта зрабіць, і там меней чым там вось такая колькасць людзей даведаецца пра гэты падкаст. То бок у нас адваліцца, здаецца, нейкая частка можа слухачэй ці нешта. Я спадзяюся, што яны ўсе падпісаныя на наш телеграм-канал, хотел сказать мой. Вось, што рабіць далей, не ведаю. Ну, мы з Вожыкам будзем посціць спасылкі на наступныя падкасты. Ну, што рабіць? Кросс-постінг рабіць. Ніякіх не буду рабіць новых аккаунтаў 100%, не хачу. Ніякіх трэцаў у мяне таксама не будзе, таксама не хачу ў дупу. Гэта я, дарэчы, яшчэ і праебаў свой інстаграм-аккаунт, я пра гэта расказваў у тых падкастах. Вось, то бок я застаўся без сацыяльных сетак. Дзякуй Богу, у мяне яшчэ застаўся мой аккаунт на Reddit, якому 15 год. А то было б вельмі крыўдна, у меня там 50к кармы. Нормальны такі прапампаваны. Просто ты не спадабаўся групу. Насамрэч, бо калі у Іксе, у Твіттере напісаць тое ж самае пра людзей, мне здаецца, наадварот. Усё нормально будзе. Калі у тебя галочка ёсць, то ты яшчэ грошай атрымаеш. Дакладна. Ну вось, і я ж не ўдзельнічаў у гэтай хвале посцінгу шаі контента, дзе разапраналі дзяўчын, бо вот гэта ўся нюдзіфікацыя адбылася. Ці што, папярэдні падкаст паслухайце, мы там пра гэта размаўляем. Ці прадпапярэдні. Называецца аператыўная нюдзіфікацыя. Дядька, просто грок такі клёвы нік, трэба сабе забраць. І ўсё. Так там, дарэчы, і нік не клёвы быў. Ну, слухайце, а успомніце, як працуе мадэрацыя ў тыктоку аўтаматычная. Ён там знаходзіць парушэнні, якіх нават блізка няма, потым ты падаеш апеляцыю, і табе відэа разблокуюць. І ўсё.
І ти такий, ну і ладно. Ну, до речі, можна яку-небудь реальну апеляцію подати. Ну я її вже подав, я ж кажу, її розглядає ШАІ. В этом проблема. Наступная тема. Рыцарь сямі королевств. Хто глядзеў? Хто глядзіць зараз? Ой, не. Я кінуў гульню тронаў. Я не скажу зараз на якім сезоне, можа трэцім, можа чацвёртым. Гэта было вот у год, калі ён іншае. выйшаў. Гэта зусім іншае. Гэта Ага. вось зусім не гульня тронаў. Гэта насамрэч акрамя агульнага сусвета да гульні тронаў, мне здаецца, не мае дачынення ні жанрава, ні стылістычна, ні таму, як вядзецца расповед, ні драматургіяй, то бок гэта вось зусім іншае. Таму я раю паглядзець, калі табе падабаюцца казкі. Вось гэта вось прыблізна па ўзроўню як уладар пярсцёнкаў па вайбу. Можа, Я ведаю, что волшебник там... земноморья. Угу. Я ведаю, что там дзед з вялікім дрынам. Так. Там Это адзінае, што я ведаю. фішка ў тым, што кожная серыя пачынаецца з таго, што нехта серыць, ці дзед з аграменным дрынам, ці... Трэба глядзець. Ці вось першая серыя пачынаецца ці другая серыя пачынаецца з таго, што серыць лошадь, вось. І тыпу вось гэта шмат кажа пра гэты серыял, я вельмі вам раю. Я чуў вось краем вуха, што нехта збіраецца яго перакладаць, ці ўжо нават перакладае на беларускую мову. Таму што я ў твітары паспеў гэта адно з апошніх, што я паспеў зачапіць, таму вось неяк так. Я гляджу ў арыгінале, таму што я вось гляджу, вось выйшла 4-я серыя, я адразу пайшоў глядзець у гэты же момант, таму не чакаю беларускі пераклад, але здаецца, што я потым яшчэ раз, калі будзе агучка, я яшчэ і ў агучкі пагляджу. Вось, дарэчы, у Белмуві ён досыць аператыўна з'яўляецца, літаральна ў той жа дзень, максімум на наступны. Таму пару гадзін пачакаць. Можа быць, калі не для цябе, то для кагосьці са слухачаў ёсць сэнс. Лёха, ты як? Таксама не глядзіш? Калі? Ну, ладно, да. Пытанне знято. Можа, у мяне вельмі шмат часу ў апошні час. Не, я бы з радасцю бы глядзеў, і нават у субцітрах бы глядзеў. Але, пакуль што ў прыярытэце... іншыя рэчы, трэба там... агучкі рабіць. Так вось можна і зрабіць. Рабі. Усім прывітання, падкаст першы гікаўскі. Хацеў бы я зноў сказаць, які гэта выпуск. Я зноў паглядзеў перад пачаткам і зноў забыў. Гэта такі падкаст, у якім мы вось з гаспадзінам Вожыкам, чалавекам Алексеем, можна нават так сказаць, збіраемся раз на 2 тыдня абмяркоўваць усялякае гікаўскае, час ад часу не усялякае гікаўскае, як гэта, як кажуць, як Бог на душу пакладзе. Вось сёння у нас у гасцях Артём, ты ўжо падпісаўся, бачу, гэта папярэдні. Вось. Працягваем нашу добрую традыцыю. Артём чалавек незвычайны, таму што зноў-такі буду пералічваць, а ты ці што папраўляй. Ты чалавек, які працуе паўнавартасна перакладчыкам з ангельскай на беларускай, з расейскай на беларускую мову. Ты чалавек, які паўдзельнічаў і ў перакладзе і ў агучкі больш за 400 фільмаў і розных тайтлаў, якія выходзілі. Тут прямо зашмат. Можа, сумарна 100 якіх. Нет, я зайшоў да цябе ў тэлеграм-канал, вбіў у пошук, і вось пазначана было, што ты просто падпісаны Артём, і што ты паўдзельнічаў так ці інакш, там 400 гэтых пазначэнняў было. Атрымліваецца, што 10 прыблізна ў 400 тайтлах ты паўдзельнічаў. Там можа не толькі фільмы. Это просто яшчэ і серыі анімэ, серыі серыялаў. Так. Але дастаткова шмат. Ты чалавек, у якога ёсць беларуская філалагічная адукацыя, і гэта тэма, пра якую мы таксама паразмаўляем. Што яшчэ? Гэта той чалавек, на якім... Кажы. Гэта той чалавек, на якім трымаюцца беларускія пераклады.
На адзін з іх, давай так. У цябе ёсць мем-канал, тупарылыя Мгм. карцінкі. Вось, ты пры гэтым займаешся стварэннем мемаў, а не толькі лакалізацыяй мемаў, як я Ну, в разумею. основном локализация. Пра гэта мы таксама Мгм. паразмаўляем. Мне тут яшчэ напісана наконт трасянкі і напісана наконт таго, што ты калісьці выказваў меркаванне наконт класічнага некласічнага правапіса. Але мы, я думаю, пра гэта паразмаўляем у кантэксце далей перакладаў і тых студый, якія гэта перакладаюць, агучваюць, таму што класічны правапіс таксама крыху уплывае на вымаўленне. Я яшчэ хочу дадаць, што Артём займаецца стварэннем відэа-эсэ і відэааглядаў. Дакладна. Крышечку Яшчэ, часом. і яшчэ ў цябе быў тыкток-канал, толькі... Ну, это прямо зусім давно. Толькі вось я яго мне не атрымалася яго знайсці зараз. Ну, все яшчэ ёсць, але я нічога новага не здымаю, просто часу няма. Вось пакуль у мяне працы не было, я здымаў, потым выпусціўся з універа і все. А яшчэ я заўважыў, тыя, хто глядзяць відэаверсію, яны таксама, напэўна, заўважаць, што за спінай Артёма знаходзіцца цікавая рэч. Музыкальная. Не, кнігі Ага. гэта само сабой. То бок Артём яшчэ мае дачыненне да музыкі. Гітара Тэрыс, той смактаў вялізны пеніс. Дакладна, ты ж яшчэ і лоу-фай пішаш. Ну, я крышачку. Там яшчэ І я нейкі сам міні-сінтэзатор. лоу-фай пішу. Вагаюся туды-сюды, займаюся усім, чым толькі магу, а потым такі, я даўно не пісаў музыку, я даўно не чытаў там штосьці. Нормально. У мяне таксама гэта здараецца, калі ты раз на паўгады такі, я ж музыка. Трэба хоць нешта сесть накідаць, вось, каб не было сорамна. Кароч, даволі такі нармальны паслужны ў цябе спісак, і я вось хачу вось спачатку і да канца. Вось, мой першы поінт такі. Ты маеш адукацыю па беларускай філалогіі. І наколькі я гэта бачу звонку, даволі шмат зараз перакладчыкаў, якія не тое, што побач з універсітэтам не стаялі філалагічным. Яны проста як бы вельмі шмат зараз перакладчыкаў, якія вось у іх ёсць DeepL, там умоўна ChatGPT, плюс слоўнікі. Яны перакладаюць тэхнічны тэкст, потым гэта вычытваюць 2-3 разы, праходзяцца па слоўніку там, дзе яны сумнеюцца, і гэта лічыцца паўнавартасны пераклад. Вось. А у цябе ёсць прафесійная адукацыя. Па-першае, хто ты па адукацыі, што ты сканчваў і што такое адукацыя на факультэце беларускай філалогіі? Ну, это просто філфак, а не факультэт прама-беларускай філалогіі. Але я заканчваў Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Петра Мироновича Мяшырова по спецыяльнасці беларуская філалогія. Вось. Ну, насамрэч досыць цікавая. Дарэчы, я сябе перастаў чуць зноў. Хтосьці выключыў мікрафон. Карацей. Вось. Ага, зразумела. А ты мог раней гэта зрабіць, а? Я цяпер буду мьюціцца, калі не размаўляю. Вось, што я могу сказаць наконт усіх гэтых перакладчыкаў, якія не маюць дыплома. Насамрэч, дыплом сам па сабе ён не тое, каб дужа шмат дае ў плане умення перакладаць, схільнасці да перакладу, умення прама добра нешта рабіць. Мне здаецца, што і чалавек з дыпломам можа дрэнна зрабіць. І я магу дрэнна зрабіць, я вось... вось, дарэчы, Вожык, я часам гляджу твае пераклады, там, всякіх скетчаў ці фільмаў, і прама вельмі крута ў плане таго, што вельмі жывы тэкст. То бок не нешта такое суперлітаратурнае амаль мёртвае, а прама вельмі жыва, вельмі крута. Типа... Так это ж скетчы, дзядзька, што іх перакладаць? Не, ну, нават у фільмах, дзе вось, я цябе кудысьці запрашаў, па-майму, ў зброю ці куды, і ты там месцамі, ну, типа, пару слоў памяняў, але нашмат жывейш стаў тэкст, проста ад таго, што ты пару слоў памяняў. Я люблю, калі смачна. Як бы...
Ну вось, і ты ўмееш. А тут і я не заўсёды ўмею. А ёсць людзі, якія яшчэ горш умеюць. Але гэта не значыць, што пераклад дрэнны. Мне здаецца, што бальшыня людзей, вось, якія робяць субцітры, перакладчыкі, якія робяць субцітры, ну, типа, субцітры, гэта каб ты разумеў, пра што гаворка, што кажуць, агулам сэнс таго, што адбываецца. І, тыпу, ну, там гэта цалкам адпавядае ўзроўню. А калі ўжо, ну, прынамсі, мне так здаецца, агучка, дубляж, яшчэ штосьці, то там ужо варта мацней запарыцца, варта там, не знаю, калі хтосьці размаўляе, не ведаю, нейкай такой архаічнай мовай, варта і беларускія нейкія прыклады падабраць такія са старылых слоў, яшчэ штосьці такое, нейкія жарты мацней перакласці. Скажы, Мацней перакласці, ці вывучыць. Скажы, а ці дапамагае табе твая адукацыя вось у тваёй сённяшняй працы? Ці дапамагае? Ну, вядома, я не магу сказаць чым. Таму што, ну, гэта, мне здаецца, як і амаль любая адукацыя, тыпу, ты вучышся, ты... Калі ты проста ходзіш у універ, слухаеш лекцыі, прыходзіш на практычнае і ўсё, то, тыпу, ты выпускаешся, ну да, вот у мяне ў дыпломе напісана выкладчык беларускай мовы і літаратуры, літаратурна-рэдакцыйны супрацоўнік. Вось выкладчыкам ты дакладна можаш быць. Табе далі праграму, ты адвёў занятак, ну, як бы, і ўсё. Это без праблем. А нечым такім творчым займацца, ну, напэўна, трэба крышачку больш чагосьці. Трэба шмат чытаць, вот у мяне там шмат кніжачак, амаль усе я чытаў. Трэба, не ведаю. Я вось хацеў пра іх спытаць. У цябе клёвы ачмурэнны фон. Вось хто не глядзіць відэаверсію, просто зайдзіце на ютубчык і просто зацэніце. Там, я б сказаў бы, гэта нешта штосьці ў стылі лофт. Я бы Ну, нават просто сказаў, адзін з што гэта самых- падобна на чырвоны кут у якой-небудзь бабушкі ў гэтым сельскай хаце, толькі змест ікон у цябе белліт. Ну, дарэчы, не белліт. Вот тут вот Шарль Бадлер, вот это, я не бачу, хто засвечана, вот это Владимир Маяковскі, вот это я не помню, хто гэта? Гийом Аполлинер і Фернандо Песоа. Таму все, не база, белліта няма, толькі вось Янка Купала. Я зразумеў, што мне нагадвае твой фон. Ёсць такі рэпетытар беларускай мовы Міхась Чаркасаў, вітаю, Міхась, зноў. Я яго часта ўзгадваю. І ў яго таксама на заднім фоне кнігі. Я такі, і таксама прыблізна гэтак жа стаяць, то бок яны і так стаяць, то бок і так, так? Я такі, я все сядзю, думаю, што мне гэта нагадвае? А пра лофт, ну вось, правая частка, разумееш, так? Ой, ну так, вось дзе ў цябе рука, вось тая. Такі, тыпу, ты жывеш у гаражы. Не можа быць. Ну, это бункер. Так это файна. Мне Пора. насамрэч здавалася, што гэта можа шпалеры? Ці... А, гэта шпалеры. Это просто шпалеры, так. Добра, тому што... Але гэта файна, Але мне вельмі падабаецца. Мне падабаецца, дарэчы, гэты стылёк, калі вось цэглу бачна, тут вельмі аўтэнтычна, як па мне. То бок, атрымліваецца, можна быць перакладчыкам, па тваім словам, пры гэтым не мець беларускай адукацыі. А для чаго тады адукацыя-то? Ну, шчыра, я пайшоў там, што мне цікава было. То бок, я магу, у прынцыпе, я магу наогул вот, пахваліцца жорстка, дастаць шуфляды дыплом і сказаць, што вот у мяне ёсць, господи памілуй, вось такая паперка, і прямо зачытаць нейкія дысцыпліны, якія ёсць. Ну, то бок, як бы нешта, што я сам па сабе не стаў бы там седзячы за кампом, такі, блін, а пачытаю я што-небудзь пра беларускую дыялекталогію. А тут як бы цэлы семестр, раз на тыдзень я прыходзіў на пару, і мне там хтосьці цэлую гадзіну расказваў пра беларускую дыялекталогію, ці там кампаратыўную літаратуразнаўства. Ну, тыпу, шмат такіх рэчаў для агульнага развіцця, для агульнай нейкага культурнага бэкграунду. І то бок, ну, зразумела, што калі ты паралельна
паралельна не чытаеш кніжкі, не глядзіш які-небудзь відосы хаця б на Ютубе пра там штосьці акрамя містера Біста, то ну яно табе не шмат дасць, але калі ты прямо такі культурны хлопец ці дзяўчына, то насамрэч цікава. Вот я пайшоў тому, што мне цікава, я не вельмі шкадую, што пайшоў. Вось было цікава. Ну, я могу толькі парадавацца. Папарадавацца за цябе, бо я ведаю, што на маё аддзяленне, на мой факультэт увогуле ішлі тыя людзі, якія такія, не ўсе, вядома, не ўсе, але былі прыклады і не адзін прыклад. Я ведаю такія, ну, абы куды. Абы просто была корачка, ось, а далей яны як бы з замежнымі мовамі нават ні дня не працавалі. Я такі, ну, крышачку шкада часу, калі шчыра, неяк так. А ты вось ведаеш, з працуеш. беларускай філалогіі так яшчэ мацней, таму што ну, прынамсі, у нашым універале, як я разумею, БДУ, там, у Максима Танка такая ж самая карціна, што людзі падаюцца, напрыклад, на якую-небудзь псіхалогію, і ім кажуць, што у вас супер мала балаў, вы не пройдзеце нікуды, ні наводную нашу спецыяльнасць, але калі вы хочаце, ну, вот, не сядзець год дома, можа перапаступіць, можа там яшчэ штосьці. Вось, ёсць такая спецыяльнасць, беларуская філалогія, і там, каб прайсці, трэба, типа, ну, 200 балаў ЦТ сумарна. І вот як бы, ну, з вашымі баламі вы хутчэй за ўсё паступіце. Як бы добрая палова групы гэта былі вось такія чэлы, якія, ну, проста больш нікуды не паступілі. І сумна, але з іншага боку, ну, і што? Вось чэлікам не цікава, а мне цікава. Як Ну, чалавек гэта з здорово. юрыдычнага факультэта падпісваюся пад кожным словам. Мне здаецца, адсоткаў 70 людзей, якія са мной навучаліся, гэта былі людзі, якія проста ў іх не атрымалася нікуды паступіць. Вось яны пайшлі. Ці ведаеш, гэта былі тыя людзі, якія не ведалі, куды ім ісці, і яны хацелі нейкую спецыялізацыю, якая проста будзе гуманітарнай, і вось яны абралі, ну, тыпу, ну вось будзе юрфак. Тыпу, вот не хочу пайсці там быць настаўнікам, хочу быць там, не ведаю, юрыст, буду адвакатам. Ніхто з іх да адвакатуры ніколі не даходзіць, таму што адвакатура гэта ёбаныя пакуты, і выйсці ў адвакаты і пачаць працаваць, ці пачаць працаваць суддзём, ці пачаць працаваць нармальна там у сакратарыяце суда, гэта даволі складана. А вось атрымаць проста такую адукацыю не вельмі. Таму я падпісываюся. Слухай, такая тэма. Ты зараз карыстаешся для беларускай мовы для стварэння масавага прадукту. То бок большасці сваёй гэта фільмы, серыялы, дзесьці анімэ, дзесьці крыху мангі я знайшоў нават. Я не ведаю, магчыма, у цябе ёсць у партфоліо якая-небудзь кніга перакладзеная на беларускую мову. Магчыма. Такое час ад часу здараецца. Вось. Ці лічыш ты, што беларуская мова зараз зноў у заняпадзе? Вось было адчуванне, вось я памятаю, мы запускалі першы гікаўскі, была хваля людзей, якая прыйшла да беларускасці, ім было цікава спажываць беларускі кантэнт, яны спажывалі белліт, яны пайшлі. Ну, там, я думаю, што калі ўзяць нейкую статыстыку з кінакіпа, у іх таксама можна паглядзець, што дзесьці ў 21-22 годзе шмат новых карыстачэй прыйшло на сайт. І не ўпэўнены на 100%, але вось, гледзячы на свой праект, мне здаецца, што гэта так. Ці лічыш ты, што беларуская мова на дадзены момант зноў у заняпадзе, і ці можа быць сапраўды беларуская мова мовай масавага прадукту? Ну, шчыра, мне наогул не вельмі хочацца пра такое думаць. Ну, як бы, калі ўжо задумвацца, то вось былі часы, калі там у якім-небудзь 19-м годзе я мог там сачыць за нейкімі там парай выдавецтваў кніжных, і там у іх кожны тыдзень новая кніжка, і там все я хочу купіць, і я такі, блин, грошай няма на вот это, а я хочу вот это, і у выніку я просто разрываўся і не ўсё, што хацеў, купляў. А цяпер, тыпу, ну, добра, калі раз на месяц штосьці крыху цікавае выйдзе, але ну вот просто параўноўваючы там колькі грошай я траціў вось
раней на кніжкі і колькі цяпер трачу на кніжкі беларускамоўныя, там вельмі вялікая розніца у гэтым плане, у плане яшчэ нейкіх вось падкастаў, меншы выбар і все такое. Але не ведаю, мяне гэта заўсёды было, знаеш, звязана з, не ведаю, вот на Анібеле шмат было там хлопцаў, дзяўчат, якія такія, вось зараз як перакладу анімэ, як пяройдуць усе беларусы на беларускую мову, таму што я пераклаў одно анімэ, і вот, да. Ну, не знаю, я заўсёды на гэта глядзеў, вот ёсць такое крутое анімэ, ці там круты фільм, я хачу, каб ён быў па-беларуску, і можа праз 5 гадоў я яго перагляджу, таму што яно такое крутое, і вот цяпер я змагу пераглядзець па-беларуску. Я заўсёды неяк вось з такога падыходу. Праўда, я нічога ў выніку не пераглядзеў, але потым вось прайшлі часы, я крыху памяняў сваё стаўленне, што вот, ну, ёсць людзі, якія, не знаю, заказваюць, вот я, дарэчы, прарэкламую свае паслугі, я самазаняты, я перакладчык, я плачу падаткі, калі што. Вось, і вот ёсць людзі, якія мне плацяць за пераклады, ну, так круто, типа, я жыву за кошт таго, што перакладаю штосьці. Так, значит, все нормально, значит, все круто. Может быть, объективно, там по куче параметров все не вельмі круто, але, ну, блин, мне по приколе, і не толькі мне аднаму, вось як бы і ў Вужыка падпісчыкаў нямала, і хтосьці глядзіць ягоныя там агучкі, і вось нехта глядзіць першы гікаўскі, ну ладно, типа, круто. Адзін з гэтых людзей я. Вось, ну, скора трэба будзе табе зноў траншык адпраўляць. За вампірчыкаў. Так, дарэчы, так, Лёша, можете зам'юць? Вось, Артём у нас зарэгістраваны як ІПшнік, правильно? Ну, я самазаняты, я плачу падатак на прафесійны даход. Прафесійны даход. Карацей, ты раскажы крыху падрабязней, ты так крышачку ведаеш, так ускользь узгадаў. З якімі мовамі ты працуеш і што ты можаш прапанаваць людзям? Ну, я першую чаргу з англійскай на беларускую перакладаю, але ў прынцыпе як бы былі выпадкі, калі я перакладаў японскае кіно, ну, як бы з англійскай, але тыпу праз транслейт, праз нейкія нейрасеткі, праз слоўнікі я магу з абсалютна любой мовы, ну, паглядзець, што там напісана ў арыгінальных субцітрах, параўнаць з тым, што ў англійскіх, у там украінскіх, рускіх яшчэ нейкіх, і нейкі найбольш адпаведны арыгіналу, і пры гэтым прыгожы варыянт уставіць у беларускі пераклад. Ну, як бы мова тут не праблема. Зразумеў. Хаця, канешне, хацелася б ведаць мільён моў і перакладаць заўсёды з арыгіналу, гэта мары. Пачакаем, пакуль Маска нам чыпы паставіць у галаву, і будзем тады нейраперакладамі займацца аўтаматычнымі. Слухай, ну, пераклады, окей, але ж гэта, хіба гэта ўсё? Ты ж яшчэ... Ну, ты ж яшчэ і агуч? Вось. Так. Не, ну, калі шчыра, тыпу, агучкамі я пачаў займацца ў першую чаргу як, знаеш, дадатак да перакладу, таму што, вот, калі ты перакладчык, мне падаецца, можа быць суб'ектыўна, можа быць, ёсць людзі, якія наадварот, там усю аўдыторыю сваю сабралі на тым, што яны толькі перакладаюць, але мне здаецца, што, тыпу, калі ты проста субцітры робіш, то ты як бы не вельмі запатрабаваны. А вот калі яшчэ агучкі, то адразу вакол цябе, ну, нашмат больш людзей, як мінімум, падпісваюцца проста. Ясно. Штосьці яшчэ дадаць хочаш? Можа быць, там, я не ведаю, там, пляшу, танцую. Не, ну... Карацей, вось, звяртайцеся да... Артёма, у яго будуць, мы пакінем усе спасылачкі на соцсеткі, ўсё афіцыйна, ўсё добра, я таксама. Ты так сказаў, я вось зараз уже думаю, што мне самому трэба будзе звярнуцца да Артёма, таму што я зараз шукаю літаратурнага рэдактара /перакладчыка на праект. Я такі самазаняты, беларускі. Мы можам гэта дамовіцца. Я тут у пачатку просто так крышачку абраніў пра тое, у каких ты агучках і перакладах паўдзельнічаў. Я вось з таго, што я сабраў за адносна апошні час. Эксперыменты Лейн,
Ну, это я того, толькі што... перакладаў і гадоў 5 таму. Ну, гэта тое, што ведаеш, гэта тваё партфоліо, якое блізка да мяне. Вось. Эксперыменты Лейн, Рыка Морці, як я разумею, гэта ты пераклад, які агучыў камбэк. Вось. Клуб сняданак, магутная дзявятка, зброя, 9 паловай тыдняў, сёрфер, Аліса, граф, ідэальны сум, і вось гэта такое маленькая частка. Агулам я у цябе реально больш за 400 тайтлаў убачыў у канале. Там зразумела, што гэта не ўсё розныя тайтлы, гэта могуць быць розныя серыі аднаго і таго ж анімэ. Гэта можа дзе-небудзь гэта меншая колькасць працы, таму што я як разумею, ты не заўжды цалкам перакладаеш усё, ты можаш перакладаць частку. Ну, так перакладаю я звычайна ўсё, але калі я агучваю, то напрыклад, у Fallout ёсць серыі, дзе ў мяне типу 10 радкоў. Ну вот, все, 10 рэплік агучыў, плюс адна вось да гэтага 400. Просто тут гэта, як гэта буду называць з гэтага моманту, гэта праблема гомзіка. Па-першае, калі ты спіш, а па-другое, як ты гэта сумяшчаеш са сваім звычайным жыццём, такую колькасць працы, таму што там сапраўды дахера. І як яшчэ вось сярод гэтага паспяваць зарабляць грошы, таму што здаецца, што ў цябе вось зноў-такі звонку здаецца, што ў цябе гэта асноўная праца, а вось астатняе гэта нешта вось такое аўтарычнае і просто прыносіць табе грошы на існаванне. Ці правы я, ці маю рацыю? Ну, я апошні вось, а я не помню колькі часу. Ну, апошні час нейкія як бы просто самазаняты і просто вось мне сяджу за кампом, тык-тык-тык і грошы капаюць на картку. Ну, як бы я не вельмі багата жыву, у мяне вось эта кватэра не ў мяне ва ўласнасці, але гэта наша кватэра з жонкай, і як бы, ну, нармальна, жыць можна. Ну, то бок, гэта не нейкія вялізныя грошы, гэта не там той заробак, які, хаця блізка да таго заробку, які я меў вось пакуль адпрацоўваў адукацыю, але, ну, як бы, грошы, да. У мяне няма праблемы гомзіка, таму што я прачнуўся, пацягнуўся, сеў за комп і сяджу перакладаю, вось пакуль жонка з сваёй працы не прыйдзе. Ну да, вот жонка яшчэ працуе, таму грошыкі ёсць. Мы можам паразмаўляць пра тое, колькі звычайна зарабляе перакладчык беларускай мовы ў Беларусі? Не абавязкова пра твае? Ну тут яшчэ пытанне, да, таму што я не ведаю. Заробкі. У мяне няма асабліва сяброў, якія вось таксама самазанятыя, таксама перакладчыкі, таксама ў той жа сферы працуюць. У прынцыпе, вот 1000 на месяц беларускіх я маю. Улічваючы, што я сяджу дома, улічваючы, што ў мяне сваё жытло, я плачу толькі камуналку, улічваючы, што там, не знаю, усе абставіны, мне не вельмі шмат трэба, мне хапае на жыццё. Вось. Таму, у прынцыпе, дзесьці я, можа быць, менш бяручым варта было б, менш бяручым гэта каштуе там у нейкіх гэтых самых фрылансераў, больш прафесійных з 20 гадамі досведу, але як бы, ну, быццам бы нармальна, быццам бы грошы ёсць. Пытанне, якога ў мяне няма у спісе, але ўсё роўна мне трэба спытаць. Ты ўжо ж даволі шмат год гэтым займаешься, у цябе шмат тайтлаў. У цябе ёсць нейкія лайфхакі для таго, каб вось, напрыклад, ты умееш быстро перакладаць там фільмы, напрыклад. Як ты гэта тэхнічна робіш? Наўрад ці ты просто чытаеш нейкі радок, а пасля гэтага яго рукамі цалкам перапісваеш на беларускай мове. Ці карыстаешся ты якімі-небудзь нейрасеткамі, вось як-небудзь тэхнічна ты тэкст перакладаеш сабе, каб вось ён первічна быў перакладзены на беларускую мову, а потым займацца толькі вычыткай, ці ёсць нейкі іншы варыянт перакладу? Насамрэч не, звычайна не. Ну, то бок, бывае, што я, каб сэканоміць прама, хаця не той, каб ён моцна эканоміцца, але асабліва нейкія свае штукі, за якія не атрымаю грошы, да, вот, калі вы мне заплаціць, я ўсё буду рабіць, это самае. Вось. Ёсць нейкі сайт, які я разумею, Translate Subtitles, .net, які праганяе вось файл субцітраў праз, па-мойму, Google Translate просто. Там Google Translate, так, 100%. Ну, то бок,
як бы атрымліваецца, і ў прынцыпе, ну, можна не думаць над нейкімі простымі вельмі радкамі, тому што, ведаеш, калі ты сядзіш рукамі думаеш, асабліва вельмі доўгі час, некалькі гадзін, там персанаж кажа I'm sure, і ты такі, я упэўнены. Гучыць неяк ненатуральна, ці скажа просты беларус I'm sure. Я упэўнены. Можа, трэба... І вось сядзіш рэальна на пустым месцы, шукаеш па слоўніках нейкую лухту абсалютную. Вось як бы дазваляе вось такія рэчы адключыць. Але як бы все роўна практычна з нуля трэба перапісваць 90% радкоў. Вось. А ў астатнім, ну, тыпу, мне здаецца, вось калі з'явіліся нейрасеткі сталі прямо папулярнымі, хтосьці раіў паспрабаваць, да і мне самому было паспрабаваць цікава просто праз нейрасетку перакласці, потым адрэдагаваць. Але я разумею, што гэта плюс-мінус тое ж самае, што вот там праз Google Translate, і дзесьці мне нават прасцей, ну, просто ручкамі. Вот у мяне ў браузеры заўсёды адкрыты Verbum, заўсёды адкрыты слоўнік.org, заўсёды адкрыты там кантэкст Reverse.net, ну, это на рускую перакладаю па кантэксце, але да. І мне здаецца, што мне вось з нейкім наборам інструментаў, плюс там яшчэ штосьці ў закладках, куча нейкіх матэрыялаў, мне прасцей ручкамі гэта ўсё перакласці, чым сядзець з чатам GPT і перапісвацца пра тое, што а вот якія сінонімы да слова дрэнны. Я просто на слоўнік.org зайду, я ведаю, дзе там ляжыць слоўнік сінонімаў, я там заб'ю дрэнны, хуценька ўбачу, ўсё, канец. То бок мне, напэўна, хутчэй вось рукамі ўсё зрабіць, чым з чатам GPT, тым же самым, ці перплекціці, ці яшчэ чымсьці стасавацца. Але пры гэтым, ну, магчыма, тым, хто толькі пачынае зараз перакладаць, хутчэй будзе праз нейрасеткі гэта рабіць, і можа быць, я дапускаю, што вот пераклад чалавека, які першы раз сеў за стол і пачаў перакладаць зроблены рукамі, ён будзе, ну, крышачку, можа быць, нават горш, чым пераклад праз нейрасеткі. Ну, тут як бы любая праца вось такая, што дызайнера, што хоць каго, мне падаецца, калі ты толькі сеў, калі ты нічога не можаш, нейрасеткі зробяць лепш. Калі ў цябе ёсць там хоць пара месяцаў досведу, ты ўжо, ну, трошку лепш робіш. Ну, хочу дадаць тут яшчэ, што мастацкі, менавіта мастацкі пераклад, а я асабліва аўдыёвізуальны пераклад, так званы, дзе ты мусіш адаптаваць пераклад да таго, што адбываецца. Ну, нейрасеткі ж не бачаць, што адбываецца на экране. У залежнасці ад сітуацыі, там можа быць I'm sure, як ты сказаў, зусім і не I'm sure. Вось, то бок аўдыёвізуальны пераклад, ён яшчэ крышачку такі своеасаблівы, калі мы кажам пра нейкую там такую нармалёвую якасць. А не карыстайся ніякімі там туламі для аўтаматызацыі пераклада. Я, на жаль, забыўся, як яна называецца, тыпу, ёсць такая тула AutoCAD, нет, ну, AutoCAD гэта для архітэктараў. Карацей, там, дзе... Ну, не карыстайся ты такім, не? Дзе не, я не чуў у пра тебя такое. ёсць нейкая база з ужо перакладзенымі, не? Всё, вот тут. Ох. Не, ну, можа быць, калі ты мне скінеш, я пагляджу, можа быць, штосьці зручнае для сябе адкрыю, а для пакуль што, ну, як бы, большая частка ручкамі. Астатняе, ну, сапраўды часам бывае, па-мойму, вот летась я грамадзянскую вайну так перакідаваў вось у гэты сервіс, які праз Google Translate праганяе, і просто рукамі ўсё правіў. Ну, здаецца, быццам бы нядрэнна. Хаця пастаянна, і я сам на гэта увагі мала звяртаю, вельмі часта ён блытае ты і вы. І ў цябе просто ў адной сцэне адзін персанаж кажа ты, потым ён жа кажа вы, і вот туды-сюды я... Таму што you. Мне здаецца, гэта праблема you за ангельскай мовы. Так. Слухай, а паколькі мы ўжо пра гэта размаўляем, як бы ты на дадзены момант ацаніў якасць валодання беларускай мовай у вось нейрасеткамі накшталт чата GPT? Ну, больш за ўсё чата GPT, таму што... не карыстаюся асабліва. То бок, мне часам прикольна пагуляцца, паглядзець, што ён можа, але потым я зараз не вспомню, колькі месяцаў таму я адкрываў апошні раз нешта такое. Ну, то бок, я не знаю.
Просто цікава, ці лічаць перакладчыкі, што ChatGPT пачаў размаўляць на ўзроўні сапраўднага беларуса. Ці атрымалася Не. зараз зрабіць? Ну гэта ці што пытанне нам на будучыню, таму што як не дзіўна, больш за ўсё у мяне мова камунікацыі з нейрасеткай гэта ангельская мова. Таму што Не-не-не, Лёш, ён стане размаўляць нармалёва на беларускай тады, калі мы ў соцсетках пачнем нармалёва пісаць. А так, пакуль я бачу... Я хварэю у футбольным матчы за Швецыю, ядке. Ну, ачуньвай. Не хварэй. Ну, то гэта літаральны выпадак быў, вось. Таму... Мне, дарэчы, таму што на футбольным матчы трэба заўзець, мяне навучыў мелказёраў. У мяне было яшчэ нейкае пытанне. Слухай, а ты пачаў займацца перакладамі, каб што? Просто вось каб ты захацеў, каб гэта было на беларускай? Ці была яшчэ нейкая прычына? Ну, насамрэч так, просто захацеў, каб гэта было на беларускай. Наогул, гэта быў, па-мойму, мой 10 клас. І прыкладна тады была уся гэтая тэма з Вейшнорыяй, памятаеце? Яны у сябе на сайце адкрылі тыпу форум, дзе можна было прямо, я ўжо не помню, як это выглядала, но карацей там можна было ствараць свае як бы парты і удзельнічаць у выбарах. Там была выбарах. партыя Анібела, гэта я дакладна памятаю. Вось. Ну, дакладней, я не ведаю, я гэтым мала карыстаўся, але я знайшоў нейкую партыю анімешнікаў, і ў іх была спасылка на Анібел там, і я такі, ого, такое бывае, вау. Я адкрыў, гэта была яшчэ група ва ВКонтакце, я далучыўся, такі, вау, круто, класна. І я ўбачыў, што іх ёсць, типа, раздзел з мангай асобны. Я туды далучыўся, такі, блин, круто, цікава, вось, людзі сядзяць, перакладаюць мангу. А што, тыпу, калі я таксама паспрабую нешта такое? І вось я паспрабаваў, нейкі ваншотик узяў там на 25 старонак, не ведаю, і я яго пераклаў. Я ўсё вот спампаваў, знайшоў карцінкі ў высокай якасці, замазаў тэкст арыгінальны, упісаў беларускі, все такое. І гэта заняло мяне тыдзень, і я такі, ну блин, калі за тыдзень я зрабіў цэлы ваншот, можа быць, як бы можна і працягваць гэтым заняцца, просто цікава, цікавая справа насамрэч. Вось, я напісаў адміну на той час групы Белмангі, ну і Анібела, і ён мне такі, вау, круто, малайчына, асабліва для першага пераклада прямо клас, давай я табе дам правы адміна ў гэтай групе, і ты сам апублікуеш. Я такі, што? Тыпу, я першы раз штосьці такое зрабіў, і ўжо мне правы адміна даюць. Па-моему, мяне дагэтуль правы адміна Белмангі ва ВКонтакце. Я не ведаю, ці сидят. Я выдаліў свою старонку ў ВКонтакце, таму ўжо няма, напэўна. Але так. І вось, і пайшло. У мяне падобная гісторыя. Я быў адмінам суполкі ў ВК. Ну, адным з адмінаў, я там быў не галоўны, Агратрэш. Там, дзе на трусянцы херачылі ўсе. Памятаю такое. Слухай, такая гэта жыватрапешчышчая. Нейраслоп і беларускія пераклады. Што я маю на ўвазе? Зараз з'яўляецца даволі шмат нейраслопавых рэчэй, якія пранікаюць у беларускую мову, напрыклад, шаі-музыка, напрыклад, шаі-вершы, напрыклад, з'яўляюцца людзі, якія ў трэдсе, калі ведуць свае аккаунты, генеруюць на беларускай мове пасты за іх, ну, тыпу, мы ўжо бачылі гэтыя сацыяльныя сеткі, якія введзе ChatGPT, але яны пачалі з'яўляцца і на беларускай мове. Просто як да такога ставіцца, асабліва з боку таго, што ты настолькі глыбока вось знаходзішся на дадзены момант у беларускай мове, ці гэта яшчэ не ператвараецца у вось эфект даліны? Калі шчыра, не ведаю. Ну, я часам бачу такое, канешне, і першая ж рэакцыя гэта, зразумела, нейронка, пук, наверх, наступны пост. Ну, то бок, так гэта ёсць на любой мове, ну, як бы, круто, што тое, што ёсць на любой мове, ёсць і на беларускай. Я ў гэтым не ўдзельнічаю, канешне. Не круто, што гэта нізкаякасная слапяра. Я нядаўна, мне мой знаёмы даслаў спасылку ёсць на ютубе канал,
там вершы. Я спадзяюся, што там сапраўдны вершы напісаны чалавекам, бо яны, ну, даволі неблага, вось. Чат ГПТ, мне здаецца, горш напіша. Вось, але яны пакладзеныя на Суна, там усё суна, і там даходзіць нават да таго, што апісанне, вось, ведаць, апісанне пад кожным відэа можна дадаваць. І там апісанне, ну, бачна, што яно тупа згенерваны, то бок чувак просто копі-пасціць і ўстаўляе, нават не вычытвае, там у яго можа напісана быць там замест... Ага, вы попросили написать описание для нового видео, вось описание. И... Вось я таким вось, то бок там замест паскуры на кожы, і потым ідзе нешта на беларускае, то бок ён нават не вычытвае вось на, ну, вось на такія вось моманты. І я такі адкрываю каменты пад нейкай музыкай. Ну там музыка, вершы пакладзеныя на музыку, і там: «О боже, как это чудесно!» Я такі: боты сюды прыйшлі, в сэнсе, як это можа быць чудесно? Ой. Ну, як ведаеш, тэорыя мёртвага інтэрнэту. Адзін бот загрузіў вось гэта, другі бот адкаментаваў, трэці бот рэпостнуў дзесьці, чацвёрты бот таксама адкаментаваў пасля гэтага рэпосту. Ну ладно. Ну вось мне падаецца, з развіццём новых дата-цэнтраў у нас такое будзе ўсё больш і больш. Таму што мне нават пад маімі відосамі на Ютубе таксама адны і ты ж каментарыі пішуцца. Я такі, ну ясна, хтосьці прасоўвае беларушчына на Ютубе такім чынам. Дапамагае. Як на твой погляд, вот у нас існуюць канторы, хацеў сказаць, існуюць некаторыя праекты, якія перакладаюць на беларускую мову класічным правапісам, тарашкевіцай так званай. Ну, так званых, гэта сапраўды тарашкевіц. Мы карыстаемся... Ну, тут можна паспрачацца. Ну, я ў плане таго, што вось існуе у інтэрнэце зараз умоўна плынь, што вось тарашкевіцай правільна, неправільна наркамаўкай, есть іншая плынь, што не давайте, каля ласка, называць наркамаўку нарматыўкай, а не наркамаўкай, то бо гэта абразліва у адносінах да вось сучаснай беларускай мовы, таму што яна вось такая, і не трэба называць яе наркамаўкай. Ці жывыя пераклады на дадзены момант класічным правапісам, ці лепей гэта рабіць так званай наркамаўкай, як гэта божухна правільна сказаць, нарматыўным правапісам. Так. Вось. І ці трэба далей за гэта змагацца, бо у інтэрнэце да 2010-х гадоў Браніслаў Тарашкевіч Это каб потым, калі што, ну вот, у мяне ёсць, я грошы патраціў на вось эту кніжку, я не супраць, я не хейтер. Ну, я зразумеў пытанне, як бы сказаць, ну, па-першае, наконт таго, што Тарашкевіца не Тарашкевіца, насамрэч, як бы гісторыя беларускай мовы, яна лінейная. Вось як бы перыяд, дзе нічога няма, гэта вось Францішак Багушевіч, ну, наогул, як бы старая беларуская мова, потым паўза, дзе не было наогул ніякага правапісу, ніякага пісьма практычна, вельмі мала там, калі штосьці было, то адзінкавыя нейкія помнікі, і потым новая беларуская мова, гэта вось Дунін Марцінкевіч, гэта Францішак Багушевіч, вось там няма ніякай нормы. Вось часткова там Янка Купала, першыя ягоныя творы напісаныя вось у час, калі не было ніякага стандарта правапіснага. Потым вось прыйшоў Браніслаў Тарашкевіч, ну, як бы былі іншыя чэлы, якія штосьці прапаноўвалі, ну, вось варыянт Тарашкевіча, ён быў такі найбольш распаўсюджаны, ўплывовы, вось была Тарашкевіца, і потым на яе аснове зрабілі рэформу там 33-го года, вось гэтую сумную вядомую, потым рэформа, калі не памыляюся, 58-го года, дзе штосьці прыбралі, штосьці пачысцілі, а штосьці все яшчэ засталіся, ну, тыпу, рэчы тыпу камунізм пісаўся праз О, тому што комунізм, такое інтэрнацыянальнае слово, ну як яго можна пісаць праз А, гэта ж зусім штосьці іншае, святататства нейкае, комунізм будзем пісаць праз О. А вось, ну, потым гэта прыбралі, безумоўна. І вось рэформа 2008 года, самая апошняя, самая актуальная, сучасная, так сказаць, наркамаўка, ці сучасны акадэмічны правапіс, вось як бы гэта тое, што мы маем цяпер. А вось гэта Тарашкевіца, гэта як бы
з аднаго боку хочацца сказаць, што вяртанне вось туды, дзе гэта толькі пачыналася, але насамрэч вельмі многія рэчы там гэта проста вось штосьці ўзялі з правапіса 8-го года і наверх нейкія нормы вось адсюль паклалі, і ў выніку у нас, напрыклад, Карфаген гэта Картаген, таму што тое, што мы транслітруем як F у наркаўцы, у Тарашкевіцы як бы транслітруецца як Т, але ў традыцыі Тарашкевіцы гэта наогул як бы больш да старажытна гэтай самай грэцкай мовы, і там наогул Картагас нейкі павінен быць ці штосьці такое. То бок сучасная Тарашкевіца это не вот тое, што ўзялі адсюль і паклалі сюды, это тое, што ўзялі вот это, успомнілі, што было там, і вот штосьці змяшалі, штосьці атрымалася. Ну это, скажем так, рейджбайт на каменты дрэнныя, калі што, у мяне я кніжку купіў, я падтрымаў фінансава, таму хаця што я падтрымаў фінансава? Інстытут беларускай мовы. Ладно. Вось, таму так. Праблема Тарашкевіцы проста ў тым, што бальшыня нейкіх слоўнікаў тэрміналагічных, яшчэ чагосьці такога, яны пісаліся вось якраз тады у 20-30-е гады, і прайшло вот амаль стагоддзя, больш за стагоддзя дзесьці. І, ну, безумоўна, існуюць там слоўнік англа-беларускі Пашкевіч, які як бы Тарашкевіца і все такое, але да. Але ў асноўным як бы нейкага там сучаснага тлумачальнага слоўніка Тарашкевіцы не існуе. А сучаснага арфаграфічнага слоўніка Тарашкевіцы не існуе. Калі ты хочаш спраўдзіць правапіс пэўнага слова, ты просто не можаш гэта зрабіць, бо слоўніка не існуе. Ты хочаш паглядзець тлумачэнне пэўнага слова, слоўніка не існуе, ты не можаш. Трэба глядзець, як там Крапіва патлумачыў. А Крапіва жахлівы русіфікатар, ён там напісаў всякай лухты, каб наблізіць штучна беларускую мову да рускай. Таму як бы самы лепшы, самы просты і самы адэкватны спосаб это вось тыя слоўнікі, што ёсць, тыя слоўнікі, што сучасныя, што пішуцца сучаснымі даследчыкамі, на іх абапірацца і можа быць для сваёй цікавасці штосьці глядзець вось у тым, што было 100 гадоў таму. Але не ведаю, цалкам адрынаць усё, што вот за апошняе стагоддзе было зроблена, таму што гэта русіфікацыя, таму што гэта саветы, таму што гэта камуністы хацелі знішчыць беларускую мову, не знаю, можна, але нічога тады не застанецца. Вось. Таму сучасным акадэмічным правапісам, наркамаўкай робім пераклады і все роўна трэба шмат разбірацца з тэрміналогіяй, штосьці шукаць, але мне здаецца, там ужо знайсці нашмат больш верагоднасць і нашмат прасцей знайсці штосьці актуальнае, штосьці нармальнае, блізкае да таго, як людзі рэальна размаўляюць, чым у гэтых слоўніках 100-гадовай даўніны, да больш многія з якіх гэта слоўнік Байкова-Некрашевіча, там вельмі шмат, слоўнік Ластоўскага таксама, вельмі шмат слоў проста прыдуманых гэтымі людзьмі, таму што па-беларуску прыкольна было б, каб гэта слова гучала так. Нідзе ніякіх прыкладаў ужывання няма, у дыялектных слоўніках гэта не сустракаецца, ніхто ніколі так не казаў. У кабінеціку, кабінетныя мовазнаўцы прыдумалі, што это гучыць па-беларуску, і рэальна прыгожыя словы месцамі. Але такіх словаў няма проста. Слухай, я вось з кола таго, што я знаходжуся тут на дадзены момант у Літве, і тут існуе інстытут літоўскай мовы. І вось іх адна з прямых задач гэта, напрыклад, з'яўляецца нейкае слова, якое прыходзіць, напрыклад, у мову праз англіцызм. Напрыклад, гэта слова падкаст. Вось. І ў гэты момант збіраюцца вось гэтыя мовазнаўцы і прыдумваюць літоўска-моўны адпаведнік слову падкаст. І так з'яўляецца слова тэнклайвейде. Божухна. Вось. І яно лічыцца больш аўтэнтычным, таму што вось яно літаральна там з двух літоўскіх слоў збудавана і атрымліваецца такой адпаведнік. Тут ёсць адпаведнікі словам менеджер, тралейбус, гэтак далей, гэтак далей. То бок нібыта назіраць за тым, каб было нарматыўна і прыходзілі новыя словы, вось нібыта праз тое, што яны вось беларусіфікаваныя, ці там вось у выпадку Літвы яны літоўсказаваныя, калі так можна выразіцца, то атрымліваецца недрэнны шлях.
Ну это як варыянт. Многія мовы вось па такім шляху ідуць. У некаторых мовах славянскіх вось у былым гэтым самым у былой Югаславіі яны вось па такім шляху пурызму жорсткага, дзе не прымаюцца ніякія запазычанні, толькі нашы родныя карані, і там сапраўды не камп'ютар, а ну калі там карані перакладаць на беларускую мову які-небудзь вылічальнік, таму што камп'ют гэта тыпу вылічваць, ну вот вылічальнік. Ну варыянт, але У мяне ёсць знаёмы, які замест смартфона кажа гаварач. угу. Я такое чуў. По-мойму, Дранько Майсюк прапаноўваў замест наогул тэлефона казаць далькажык, тыпу мы кажам удаль. Далькажык. Ну, хтосьці так кажа, але вельмі мала Блин, людзей. напишите ў каментарях беларускі адпаведнік падкасту. Гаварыльня. Мой варыянт. Гаварыльня. Гаварыльня, блин. Трындзельня. О. О, нормально. таксама. Гаманільня. Клас. Самый Слухайте, магчымы ну тут варыянт. можна накидывать і ды накидывать. Давай гэта апошні гэта у гроб Тарашкевіца, так скажем. Ці можна сказаць, што у сучасным інтэрнэце Тарашкевіца памірае вельмі хутка, таму што да збудавання другой версіі Вікіпедыі, калі там у нас же зараз ёсць две Вікіпедыі, ёсць Тарашкевіца, ёсць Наркамаўка. Вось, дагэтуль існуе меркаванне, што большасць артыкулаў у беларускім інтэрнэце была напісана беларускай Тарашкевіцай. Ці можна сказаць, што адбыўся драматычны пералом, і на дадзены момант мы нашмат больш схільны да Наркамаўкі ў інтэрнэце, і што вось яна цалкам захапіла ўсё, што ёсць у сеціве. Ну, я не магу сказаць, што ўсё, бо нават у тым жа Тэлеграме, дзе здавалася б большыня каналаў, яны, напэўна, ўсё-такі наркамаўкай пішуцца, ну да. Нават там ёсць каналы асобныя, там у кожным канале у каментах некалькі каментатараў прынцыповых ось пішуць Тарашкевіцай. Але ў прынцыпе, ну, напэўна так, напэўна сапраўды гэта, ну, не столькі памірае, колькі раней інтэрнэт быў даступны ж вельмі малому колу людзей, і калі ты там палітычна афіліяваны ці яшчэ штосьці там гэта самае, то так, табе больш верагоднасць таго, што ты будзеш сядзець у інтэрнэце, пісаць там па-беларуску і адпаведна карыстацца Тарашкевіцай. А цяпер вось нядаўні ці цяперашні школьнік прыходзіць у інтэрнэт, вырашае, я буду пісаць па-беларуску, яго ў школе вучаць сучаснаму правапісу, ну так ён і будзе пісаць. Часткова тут, напэўна, часткова гэта пра мяне, і часткова тут, напэўна, ёсць праблема, што ты пачынаеш ты разгублены, так бы мовіць, таму што я памятаю, як я дазнаўся пра слова кляс, там пра слова сімбаль, і я такі, блін, это ж сапраўды па-беларуску, напэўна, таму што я ніколі раней такіх слоў не чуў, а я рускамоўны, і вось я шмат беларускіх слоў наогул не чуў, і напэўна, калі я чую штосьці новае, то гэта правільна і па-беларуску. І я памятаю, як ці не я, ці мой аднакласнік, хтосьці з нас напісаў вось у нейкім сачыненні па беларускай мове слова сімбаль, і настаўніца прямо такая, няма такого слова, а мы такія, так як няма, ёсць. Ну, а вось агулам пакрысе адбываецца вось такі пераход, часткова таму, што новыя людзі прыходзяць, якія ведаюць толькі сучасны правапіс, часткова таму, што, ну, напрыклад, вось у мяне тут выдатная кніжка, якую я яшчэ не чытаў, напрыклад, Арэхавы палац, выдадзеная ў выдавецтве Змітра Коласа. Вось Зміцер Колас да, я не помню якога года, можа быць 8-га, выдаваў Тарашкевіцу ўсё. Ды і не толькі ён, там Логвінаў, яшчэ штосьці. А пасля там 8-10 года, плюс-мінус у тыя часы, бальшыня выдавецтваў перайшлі на сучасны акадэмічны правапіс. І як бы ты хочаш купіць кніжку, верагоднасць таго, што яна напісана Тарашкевіцай, нашмат меншая, чым калісьці даўно. Ну, як бы, адпаведна, сапраўды пераход адбываецца. Можа быць, ён збольшага ўжо і адбыўся. Паводле твайго ўласнага меркавання, то, што ў нас розныя правапісы, розныя школы, хай так будуць, да, розныя школы, гэта ок, ці хай лепей ужо б адна была? Ну, з аднаго боку, хацелася б, напэўна, не ведаю,
калі не ўсе беларусы карыстаюцца беларускай мовай і ўсё такое, лепш за ўсё, ну, каб не было сітуацыі, як у мяне ў школе, калі я дазнаўся сімбаль, я карыстаюся сімбалем, а мне кажуць, няма такого слова, я такі, што? Гэта, напэўна, дрэнна, але з іншага боку, ну, чаму не? Вот у рускай мове доўгі час, і, па-мойму, нават дагэтуль часткова існуе, тыпу, дзве школы, як я разумею, маскоўская і пецербургская, і там частка слоў вымаўляюцца по-рознаму і там частка месцаў, ну, просто прынята, я думаю, многія ведаюць, што там у Піцеры кажуць парадная, а вось у Маскве кажуць пад'езд. І, тыпу, часткова гэта дыялектныя такія асаблівасці, а часткова, ну, это ж пра адукаваных людзей, якія гэтыя нормы замацоўваюць пісьмова ў нейкіх тэкстах. А вось часткова гэта і прамовазнаўчы выбар. Ну, вот ёсць такі, ну, ладно. Ну, у меня застаўся, тыпу, апошняе пытанне, паколькі некаторыя людзі, асабліва тыя, якія былі падпісаны на мяне ў твітары, шмат хто пра мяне даведаўся праз тое, што я зрабіў 2 пераклада Гарры Поттера на беларускую лацінку. Вось, і мне даволі цікава паразмаўляць з чалавекам, які зарабляе сабе на жизнь, на жыццё перакладамі і прафесійна вон у цябе колькі разумных кніжак, які вось будучы лёс беларускай лацінкі. Бо як у кожным канале з'яўляюцца тыя, хто піша тарашкевіцай, з'яўляюцца і тыя, хто піша беларускай лацінкай. Нехта карыстаецца архаічным варыянтам, нехта карыстаецца класічным варыянтам, нехта карыстаецца афіцыйным варыянтам. По майму адчуванню, афіцыйным варыянтам, вось тых, хто пішуць у першым гікаўскім ці ў чаловай суполцы, афіцыйным варыянтам карыстаюцца менш за ўсё. Больш за ўсё карыстаюцца тым, што называецца класічны варыянт. Вось, якое, на твой погляд, будучыня беларускай лацінкі ва ўнутры Беларусі, і вось якая у беларускай лацінкі зараз, што з ёй адбываецца, таму што яна ж зараз таксама жыве, нехта ёй карыстаецца. Ну так, але вось, як ты сказаў, ёсць людзі, вот ёсць агулам носьбіты беларускай мовы, где там мой экран заканчивается, хоп-хоп-хоп, вот это носьбіты беларускай мовы. Толькі я, атрымліваецца. А вось там умоўна, ну вось так, вось тут тыя, хто сучасным, штосьці я занадта рухаю рукамі, тыя, хто сучасным правапісам, тыя, хто класічным. А з іх, ну вот такі кавалачак, можа быць, карыстаюцца лацінкай, то бок яшчэ менш, чым вось класічным правапісам. З іх таксама там на некалькі групак яны падзелены па тым, якой лацінкай яны карыстаюцца. Ну, напэўна, з аднаго боку гэта ўсяго вельмі мала, і гэта ўсё памірае, і гэта ўсё сумна, і ўсё такое, а з іншага боку, ну, кніжкі з лацінкай выдаюцца, але мала, вельмі мала, не ведаю. Ну, тыпу, як нешта жывое, што вельмі распаўсюджана, чым людзі карыстаюцца, чаго шмат у свеце, напэўна, хутчэй нечым так. Ну, тыпу, ёсць людзі, якія перапісваюцца лацінкай, вядуць каналы і гэтак далей, але многія з іх робяць гэта лацінізатарамі, а для многіх з іх, я памятаю, як я ў сваім 11 класе там вёў нейкі нататнік, дзе пісаў толькі лацінкай, і ўсё. Ну, прикольна, да. А потым я ва ўнівер паступіў і такі, а он же канспекты буду пісаць лацінкай. І я там просто вось так я не паспяваў, а тут яшчэ выводзяць нейкія, ну, як бы прывычныя для мяне сімвалы, бо я там англійскую вучыў у школе і запісваў штосьці лацінкай англійскай, але, ну, вот паспяваць за тым, што кажа лектар, немагчыма нават кірыліцай, калі ты больш прывучаны да кірыліцы, не тое, што лацінкай. Таму, ну, вот з часам кінуў гэта. Таму, можа быць, адзінае што, можа быць, вось, у вельмі далёкай будучыні, калі мы ўсе з вамі будзем дзядамі размаўляць неяк вось так, прыйдзе хто-небудзь і скажа, а вот мы, помніце, як вось калісьці там, па-мойму, у Казахстане ці дзе перавялі вот з кірыліцы на лацінку алфавіт. Ну, можа быць, і ў нас штосьці такое будзе, маўляў, трэба быць бліжэй да Еўропы, вось там амаль усе карыстаюцца кірыліцай, лацінкай, варта і нам. З іншага боку, з кірыліцай мы некалькі тысячагоддзяў
з лацінкай некалькі стагоддзяў, таму не ведаю. Як бы, ну ладно. Пажывём, побачым. Адзінае, што хочу дадаць, Менавіта. у мяне план не дажыць. Ну, Ось. планаваць не трэба, але быць гатовым трэба. Слухай, тады так, у нас жа сёння падкаст часткова на мове пра мову. А што рабіць з матюкамі-то? Што ты робіш? Як вось? Што ты робіш з матюкамі? Ну давай. Пухуй нахуй. Не, калісьці у мяне насамрэч быў падыход, што вось кожны англійскі фак, гэта, блядь, пізда, говно, і ўсё такое. Але, ну, насамрэч не кожны англійскі фак, это, блядь, і гэтак далей. Ну, тыпу, по-рознаму. Што значыць, ну, просто... Што значыць, блядь, гэта не беларускае, беларускае святае чыстае. А вот у старабеларускай мове было Самадайка. слова... Ну, дарэчы, так. І ў старабеларускай мове было слова блядаваць, груба кажучы, ну, якое значыла, мела два значэння. Па-першае, ну, вот, быць прастытуткай, а па-другое, хлусіць. То бок, блядь, гэта той, хто хлусіць. Ці тая, хто хлусіць, у тым ліку. Вось. Ну, зараз такого значэння няма, але слова было у старабеларускай мове. Вы можете адкрыць слоўнік старабеларускай мовы і знайсці там слова блядь. Ну, як бы банальна, там слова хуй. Вот у рускай мове ёсць слова хуй, у польскай мове ёсць слова хуй, ва ўкраінскай мове ёсць слова хуй. Вы думаеце, вот тое, што было пасярэдзіне на гэтым абшары, все такія хуй? Не. Гэта не наша. У нас толькі чэлес. Всё. Толькі чэлес. Толькі чэлес. Струк і джинджик. Вось. Менавіта. Ну так, але вось таксама як бы пытанне, дзесьці ад нейкага персанажа вот струк і джинджик прагучыць крута піздата, а дзесьці там, не знаю, ну калі гэта доктар, то персанаж доктар, ён хутчэй скажа ці пеніс, ці хуй, калі грубавата трэба неяк. Ну тыпу ёсць шмат прапановаў, тыпу, вот, трэба казаць не пайшоў ты нахуй, а каб цябе качкі затапталі. І тыпу, ну, калі персанажы ў нас вяскоўцы, то, ну так, будзе дарэчна выглядаць. А калі персанажы, вось, гарадскія жыхары, і там, не знаю, на машыне адзін уехаў у другога, і ў адказ ён адзін другому кажа, каб цябе качкі затапталі, это выглядае камічна. Ну, трэба проста разумець. У Вожыка ёсць ахуенны скетч на гэты конт. Лёг, калі ў цябе ён застаўся дзе-небудзь, можаш просто вмантыраваць яго, як судзілі Карла Францевіча. Вось там просто я гэта... помню, по-моему. Так. Сёбна выйшла. Самае прыкрае, што я яшчэ ў гэтым скетчы памылак нарабіў, але да похер абсолютно. Не, ну па факце ж, вось мы з вами зараз размаўляем, да і ў перакладзе гэта як бы хутчэй мастацкі пераклад, гутарковая мова, там не абавязкова ўсё мусіць быць, вот у слоўніку няма такого слова бан, смяротнае пакаранне, ну ці прынамсі там палец адрэзаць. Да не, ну... Ёсць пурыстычнае стаўленне ў пэўнай колькасці людзей, но тут уже, ведаеш, мне здаецца, справа густа асаблівага. Асабістага, не асаблівага, асабістага уласнага густу і... Ну, і тыс лакі тыс. Так, у мяне там потым ідзе пытанне пра тэлеграм-канал. Лёша, што ў цябе? У мяне таксама пытанне пра Давай. тэлеграм-канал, таму можаш ты яго задаць. Ты вядзеш тэлеграм-канал з мемасамі. Называецца «Тупарылыя картинкі». Мне здаецца, гэта адзін на дадзены момант з самых такіх старэйшых тэлеграм-каналаў. Наколькі я памятаю, не ўвогуле з усіх тэлеграм-каналаў, а з тэлеграм-каналаў з мемамі, будзем казаць так. Наколькі я памятаю, ён з'явіўся дзесьці на 2 ці на 3 месяцы раней, чым з'явіўся канал першага гікаўскага. Таму што здаецца, што ў тваім канале мы калі запускалі праект, я ў цябе яшчэ набываў рэкламу, за якіх ці там тыпу за $10 ці нешта накшталт таго. Вось. Як зараз увогуле сябе адчуваюць беларускія мем-каналы, таму што, ну, гэта даволі складана. Ты шукаеш мемы, перакладаеш мемы, прыдумваеш мемы час ад часу. Гэта ўсё роўна час, і гэта ўсё роўна даволі буйная праца перакладчыка, таму што жарты складана перакладаць, асабліва калі там ёсць нейкія wordplay, калі там ёсць нейкія вось такія штукі. Як яно працуе знутры проста?
Ну, от про вортплей я такое люблю, насамрэч. Я вось якраз нядаўна, мы зараз агучваем, перакладаў Фэкхэм Холл, і там вельмі шмат нейкіх такіх прыколаў. Ну, тыпу, мне падабаецца перакладаць такое, дзе ёсць перакладчыцкая задача, такая праблема, і трэба яе рашыць. Вось трэба адаптаваць, трэба неяк, каб і прыкольна было, і не на 10 сторонок з тлумачэннем прикола. Вось. Мне здаецца, у Фэкхэм Холле выйшла няблага з мемамі, ну, туды-сюды. Часам таксама выходзіць няблага. Ну, вось, знутры, гэта быў, па-мойму, 21 год, по-моему, 21. Я яшчэ вось вучыўся ва ўніверы, і нешта я такі, а прикольно было б. Вот раней быў тэлеграм-канал тутэйшы, па-мойму, ён называўся, з мемамі беларускамоўнымі, і потым ён на некалькі месяцаў штосьці там зусім перастаў посціць, потым стаў посціць тыпу адзін мем на тыдзень, грубо кажучы, а потым, як я разумею, яго прадалі нейкай рускай сетцы каналаў, і там проста пачала посціцца амаль адна рэклама і шмат скрадзеных мемаў, у тым ліку мяне. Вось. І я такі, блін, ну, можна зрабіць штосьці іншае, штосьці сваё. Я стварыў канал, вось, і неяк пайшло. Ну, тыпу, я падпісаны на шмат каналаў з мемамі, я ў асноўным вось іх гартаю, знаходжу штосьці прикольнае, і такі, оп, вот это будзе мне. Потым у нейкі момант там сядаю за комп, адкрываю фотошоп, і цэлую пачку там на 20-30 раней, ну зараз типа 10 мемаў зрабіў, паставіў на таймер, ну і сядзіш, чакаеш, пакуль яно тебе скончыцца. Вось. Раней, калі я вучыўся яшчэ ва ўніверы, гэта было тыпу 5-4 пасты на дзень. По-моему, я придумал себе график, типу мем на 9.05, мем на 13.05, штосьці там нейкая цитатка на 17.05 і на 21.05 мем. А потым я такі выйшаў на працу, ну, блин, що там много, на один мем менш, потым працы стала больш, блин, ну, вот яшчэ на один мем менш, потым яшчэ штосьці там я стаў, не ведаю, менш чытаць, по-моему, і вырашыў, ну, цитаткі, ладно, все роўна на іх менш рэакцый, чым на чым заўгодна, і ў выніку вось адзін мем на дзень выходзіць, ну і дзякуй Богу. Мне здаецца, это такая тэма крыху для людзей, у якіх шмат вольнага часу, і здавалася б, у мяне яго таксама шмат, але, блин, складана знайсці час, каб кожны дзень аж ну 3 ці 4 карцінкі выдаваць, таму адна карцінка. Ну, так. Хай гэтым займаюцца людзі, у якіх багата вольнага часу. А Менавіта. нам яшчэ беларушчыну з кален падымаць, калі што. Правильно. Дзякуй табе за канал, я рагачу і рэпошчу. Але здаецца, што беларускія мемы і мем-суполка беларуская, яна жыве закон таго, што яна толькі перакладае. У нас няма зараз ніякіх, амаль не з'яўляецца цалкам лакальных беларускіх мемаў. Гэта праўда? Ну так, вельмі мала такога насамрэч. Ось быў канал Белсквад, і, па-моему, ён дагэтуль існуе. Існуе. Штосьці посціць. Так, штосьці часам посціць, але пару гадоў таму гэтага было нашмат больш, там амаль усе мемы арыгінальныя. Але, не ведаю, зараз хтосьці штосьці робіць, але, па-мойму, тыпу, бальшыня арыгінальных мемаў гэта Янка Колас, Зубар, Бела Кола, і, тыпу, 5 гадоў, 10 гадоў адно і тое ж мусоляць. Ну, ладно. Яшчэ ёсць канал з беларускімі мемамі, Белмеммаш называецца. Ну, там, па-моему, таксама ў асноўным пераклады. Але ну, канал. Ці што проста існуе, таму ці што гэта падпісваеце. Люблю, каналы з мемамі, гэта вось адно з майго самага улюблённага. Я ўвечары ніколі не чытаю навіны, не чытаю палітыку, мне гэта не цікава. Я адкрываю там, напрыклад, вось вельмі часта гэта тупарылыя карцінкі, я адкрываю, у меня там, ведаеш, скапілася мемаў за апошніх 6 дзён. Я вось адкрываю і пачынаю просто кожны мем чытаць, вось, пакуль не прачытаю ўсе паведамленні, а там паведамленняў, ты ведаеш, 16, 18. Я каплю кожны раз, каб пакекаць. Вось, дарэчы, колькі я там не займаюся перакладамі, колькі не займаюся агучкамі, вось летась я ездзіў да сяброўкі на дзень нараджэння,
і яна запрасіла некалькі сваіх сяброў, і мы паміж сабой незнаёмыя, і вось пачалі прадстаўляцца. Вось я там, і хтосьці кажа, вось я вяду такі падкаст, такі, о, да, чулі пра твой падкаст, прикольна, вось я вяду это самае. А да мяне дайшло, я кажу, вот я Артём, я перакладаю, агучваю, можа вы чулі, там мой голас дзесьці, а яшчэ, дарэчы, у мяне ёсць тэлеграм-канал «Тупорылыя картинки», і все такі, вау, тупорылыя картинки, мы читаем твой канал. І типу, з аднаго боку гэта нешта, чаму... Так, ну вот вельмі прикольна. Типу, з аднаго боку гэта нешта, на што я менш за ўсё ўвагі трачу зараз, менш за ўсё сіл, менш за ўсё часу, а з іншага боку больш за ўсё мяне бедуюць як адміна тэлеграм-канала «Тупорылыя картинки». Шок. Ну, слухай, гэта ж не кепска, што цябе ведаюць Ну, праз дакладна гэты тэлеграм-канал, бо зусім не сорамная справа такім займацца. Гэта вельмі шмат сілаў трэба вытрачаць, каб проста трымаць яго на плаву. Улічваючы тое, што ў цябе пры гэтым, наколькі я заўважаю, у цябе няма ні моцных адпісак, нічога такога, то бок ты даволі лёгка утрымліваеш аўдыторыю. Але быў нейкі час, калі вось я досыць хутка рос, і я амаль дайшоў да 3000 падпісчыкаў, і быў нават нейкі перыяд не вельмі доўгі, калі ў мяне было 3000 падпісчыкаў, а потым чамусьці вось зараз 2800, але гэта 2800 вот за 2 гады дзесьці ўжо трымаецца. Таму, добра, класна. Ну, у нас, дарэчы, даволі падобная тэма. У нас, я не памятаю, колькі у нас зараз у канале, по 1572. У нас быў таксама даволі моцны прыліў, калі мы атрымлівалі буст на пляцоўках Яндекса, атрымлівалі на Spotify галоўную старонку, і там просто наш тэлеграм-канал у апісанні падкаста прыкрэплены, людзі прыходзілі. Яно вельмі буйна расло, я калісьці ў якісьці момант такі, бля, да 5К дарасцім, ізі нахуй. Вось. У выніку ты 1600, ён там у пікавы момант 1800, не здаецца, быў, потым ён крыху падупаў. Вось, і так на дадзены момант і трымаецца, і болей пакуль не расце, але дзякуй за тое, што ўтрымліваецца. Просто я бачу, што ў цябе вакол яшчэ тупарылых карцінак ёсць яшчэ і суполка, у якой 152 ўдзельнікі, якія тут... Ну, это просто каменты, насамрэч, але... Ну, там ёсць нейкая суполка людзей. Я вось пра гэта кажу, што яны з'яўляюцца. Гэта вельмі класна, калі вакол праекта вырастае суполка людзей, якія яго ці падтрымліваюць, ці проста удзельнічаюць у ім неяк. Ці спрабаваў ты манетызировать тупорылыя картинки, ці там Patreon, напрыклад, ці нешта такое? Быў час, калі я збіраў данаты, і вось гэта быў якраз час, калі я вучыўся ва ўніверы, у мяне была стыпендыя тыпу 120, можа, рублёў, штосьці такое. І я такі, блін, вот я хачу і кніжку купіць, і паесці смачна, і піва папіць, і яшчэ штосьці. А грошай мала. І тыпу я такі чалавек, які там, не знаю, маму прасіць, мама скінь мне грошы, лішні раз не будзе. Таму, ну вот у мяне ёсць там суполка тупорылыя картинкі на той момант, не ведаю, колькі там было. Ну, можа, 1500, можа, 1000 чалавек. І я такі, от, дарэчы, падзякаваць мне за там гэта самае можна ось тут, і спасылачка там на штосьці, дзе я збіраў грошы. І, ну, там не нейкія вялікія сумы, калі што, як бы, не больш за колькі там можна не плаціць падаткаў, паўну 10 000 на год. Ну, типа, там і блізка вось такіх сум не было, але, ну, прыемна там то піва папіць, то кніжку купіць, да. А потым, калі ў мяне ўжо з'явілася праца, а потым вось я скончыў адпрацоўку, пачаў самазанятым працаваць, ну, тыпу, ангу што. Я там рэпошчу час ад часу вот тое, што на сваім вось гэтым на канале Артём публікую. Тебе асабісты канал яшчэ ёсць. Так. Можа быць, там хтосьці падпісваецца на Patreon, можа быць, хтосьці глядзіць нейкія фільмы. Добра. Бо трэба займацца заўжды за манетызацыяй, таму што калі зусім няма ніякай манетызацыі, калі вось табе нават за месяц не прыходзіць умоўна $20-30 хаця б за праект, то гэта вельмі моцна падкашвае жаданне рабіць гэты праект пасля. Таму
Я ўсіх падбіваю, рабіце патрыёны, рабіце для патрыёна, рабіце унікальнае нешта і гэтак далей, і гэтак далей. Да, дакладна. Не губляйце матывацыю. І мяне таксама трэба не губляць матывацыю. Вось раней, калі яшчэ толькі у Анібелі штосьці перакладаў, я перакладаў, ну дай бог, там 3 тайтлы на год і яшчэ там 2-3 паўнаметражкі. А потым, калі я пачаў зарабляць з гэтага, я там на месяц 3 паўнаметражкі перакладаю і, можа быць, там паралельна яшчэ серыяльчык нейкі паспяваю. Ну, то бок, да, грошы матывуюць. Гэта так. Лёх, у мяне пытанні скончыліся, засталіся твае пытанні, таму... А слухай, у нас пытанні былі крыху падобныя. Я хачу пагаварыць адзінае, што пра гэта, пра відэа-эсэ. Якія планы ці чакаць іх, бо мне асабіста я кайфую ад... Калі хто не ведае, відэа-эсэ і відэаагляды на нейкія фільмы. Артём у нас цяміць за фільмы, і ён рабіў, і спадзяюся, гэта будзе пытаннем, будзе рабіць яшчэ такія, як бы, мемныя ці каля мемныя відэаагляды у выглядзе відэа-эсэ на нейкія там творы, так? Што ў цябе з гэтым праектам, ці можна назваць гэта ўвогуле нейкім там праектам? Што? Ці будзе? Ну, я не ведаю, ці можна назваць это праектам, але, ну так, было. Што я там пра Супермена, па-моему, апошняе зрабіў. Ну, тыпу, мне цікава, мне хочацца, але ў мяне, знаеш, я хачу мацней, я хачу лепш і больш, але я не ведаю, па-першае, ці сам выцягну, і ці будзе гэта цікава людзям. І вось, ну, ты можаш паглядзець, як бы першыя агляды ў мяне, это просто я пераказваю фільмы такі, ну, вот тут вот это, тут вот то, подписывайтесь, ставьте лайк. А далей, вось пра Супермена я наогул вырашыў для сябе. Я не буду пераказваць сюжэт фільма, просто вось 10 хвілін пра яго трындзець, і я змог 10 ці колькі там 15 хвілін пра яго натрындзець. Круто. І я... Там у канцы я кажу штосьці тыпу, там, я паглядзеў пару цікавых фільмаў, я прачытаў пару цікавых кніг, і вось наступнае відэа зраблю пра гэта, і да, это хутчэй такое, знаеш, для сябе, каб я ўжо не адкруціўся, але калі я гэта буду глядзець, я не ведаю. Вось у мяне задума зрабіць відос пра мужчынскасць, пра маскуліннасць. Вот у мяне на стале... Я адно слова не прыбіраю, каб не забыць, не зрабіць выгляд для самога сябе, што я забыў гэта. Вось у мяне кніжка пра образ мужчыны, вось, пра тое, як з часам змянялася ўспрыманне, тыпу, якім мусіць быць мужчына. І кніжка пра інцэлаў. Вось, і як бы я хачу пра гэта зрабіць відос, пра некалькі там фільмаў падвязаць. Я хацеў спачатку проста гэтага самага сёрфера, а потым я разумею, што, блін, а ёсць яшчэ вось гэты фільм, а ёсць яшчэ вось гэты фільм, а ёсць яшчэ вось... Пераходны ўзрост. Дарэчы, так. Вось. Ёсць яшчэ гэты самы No Other Choice, якім я ў частцы для патронаў рэкамендаваў паглядзець. І, блін, вот я хачу напісаць тэкст, я трошку нават сядаў пісаць тэкст. І, блін, я разумею, што калі я там 5 фільмаў ставлю, якія я хачу, а дагэтуль у мяне усе відосы былі пра адзін фільм, то гэта будзе відос на 2 гадзіны, і як бы, ну, яго паглядзяць, але я так заябуся яго мантаваць, записываць, пісаць, таму не ведаю. Вот я хачу, але я не ўпэўнены, што хачу проста вот адзін відос, адзін фільм, пераказ сюжэта і потым пару слоў ад мяне. Я хачу штосьці прама відэа-эсэ, але я не помню, што выцягнуў прама відэа-эсэ. Ну, варта паспрабаваць калі-небудзь. Не так. Выцягнеш, халера з'ем, божа мой. Зато... Ну, не дарма я кніжкі чытаў, купляў. Вось адна 20 рублёў, другая 35. Тыпу 50 рубасаў патраціў. Ну... Каб ідзіце данаце, каб дарма это ўсё не было. Да, Артёма. Насамрэч, круты. Мне такога нават крышачку і не хапае. Вось, я ведаю, што першы гікаўскі рабіў штосьці падобнае раней. Вось, відэа-эсэшнае. Вось, на жаль. Ты так кажаш, нібыта ты гэтае відэа-эсэ і не агучваў сам сваім голасам. Ты ніколі такога не было. Вы што, я думаю, вогуле не дачагу. Ладно, сур'ёзна, вось. Не, крутое было эсэ, насамрэч.
Да, было два эссе. Одно эссе было про беларуская культура памірае, а другое эссе про сатанізм. І ёсць яшчэ нештачка, але ці пабачыць яно свет, гэта вялікае пытанне. Яно, дарэчы, ляжыць зробленае больш чым на 50%, але я настолькі моцна тады страдаў, калі рабіў вось першыя 50%, што мне другія 50% я ўжо некалькі разоў адкрываў праект, такі трэба, блядь, дабіць, яно ляжыць ужо 1,5 гады. Ну, Вось, прычым яно гук змантыраваны цалкам, усё сведзена, там трэба просто вось карцінак накідаць зверху, вось, каб гэта ўсё. Лёша, накідаць карцінак гэта самая асноўная праца. Это Так, забірае так, да так. халеры часу. Так. Ну, типу, просто вось гэта шчыльнасць карцінак, потому что там змена мема праз кожныя, ну, там 2-3 секунды ідзе. Ну, я магу, мне страшна уяўляць, колькі на пошук і на монтаж сыходзіць часу просто. Я такі, ёпты, не, я б такое б не рабіў. Таму я вельмі добра разумею праблему Арцёма. Рабіць Ну так. відэаэсэ гэта пиздец. А потым Це тебе вельмі складана. Гэта 230 праглядаў падкасты і... памножаныя на 30 па часе. Так. Ну, 200 яшчэ няблага. Ну, гэта, па-моему, 200 праглядаў гэта сярэдні паказчык на такіх, ведаеш, непалітычных беларускамоўных праектах увогуле. Я про YouTube. Ну, ёсць вось нататнік, яшчэ хтосьці, дзе прама 1000 праглядаў і адкуль. Хуй ведае, першы гікаўскі, я не разумею. У нас на Ютубе ёсць людзі, якія нас глядзяць, у нас там ёсць пад 20 каментароў стабільна пад кожным выпускам. Дзякуй вялікі, што вы нас глядзіце. Вось, але адсоткаў 80 нас слухае ў аўдыо, і мне здаецца, думае, што у нас на Ютубе некае гетта. Тыпу, што туды нельга захадзіць, таму што цябе просто грабануць. Гэта шабаны. Вось. Ну, слухай, нешта такое. У мяне яшчэ ёсць падрыхтаваны бліц, калі гэта ўсё, бліц быў напрыканцы, ну, запланаваны на канец. Вось. Артём, коротка. Сабы ці агучка? Раней я глядзеў у сабах, але чым старэй, чым станаўлюся, тым больш проста, блін, у мяне няма часу, няма сіл глядзець вось так. І 2 гадзіны вось так, і проста глядзець, не пропускаць ніводнага радка. Тыпу, я асуджаю, канечне, Netflix за тое, што, ведаеце, яны ж робяць фільмы адмыслова, каб пакуль ты ў тэлефон сядзіш, тыкаешся, ты мог сачыць за сюжэтам, але ну, я сам так гляджу ў асноўным. Так, значыць, агучка, я так разумею. Добра. Перакладзі на беларускую мову «блядзей карёжат». Блядь. Курваў перакручвае, давайце. А можна і блядзей, чаму не? Пераварочвае? Здаецца, гэта ідэальная назва для гэтага падкасту цяпер будзе. Ну, дарэчы, вось пасля нашай прамовы пра Браніслава Тарашкевіча цалкам можа быць. Пры ўсёй павазе да курву. Добра. $1 мільён, і ты ніколі не глядзіш кіно ў жыцці, увогуле ніякое. Пагадзіўся б ты ці не? Не, ну мільён, напэўна, крыху мала. Ох, вось такі вось мы. Таргі пайшлі. Ізі. Для мяне просто божух, ну, канешне, лям, каб не глядзець кіно. А можна глядзець серыялы? Ну, увогуле нічога. А можна чытаць сцэнарыі фільму? Можна глядзець порно. Хоць рукі занятыя будуць. А порнофільмы? Ой, ладно. Калі ў апошні раз ты глядзеў порнофільм, каб фільм быў дакладны? Глыбокая глотка? Слухай, былі ў мае часы на гэтым самым Белтэлекам меў такі сервіс зала, па-моему, дагэтуль мае. І там сярод каналаў быў канал «Русская ночь». І вот это быў адзіны спосаб, калі ў цябе няма інтэрнэта, калі ў цябе няма нічога, паглядзець. Там жахліва. Порно-журналы, брат, порно-журналы. Ну вось у нас такога не было, прынамсі у мяне і маіх сяброў.
Не здаецца, там яшчэ паспрабуй доступ да гэтага каналу атрымаць, не ўсё так А проста. пэўны час вось наогул ніякіх праблем не было. Ну. Ну то бок ты ўключаеш яго, там нічога няма, але калі ў цябе там нейкі ўзровень падпіскі, там можна тыпу записываць праграмы і як бы глядзець праз гэта. Ну, ясна. Таму ніякіх праблем. Цікава. Будзем ведаць. Не ведаю, навошта сёння такія веды, але... Ну, я не знаю, ці зараз яно існуе ўвогуле. Ну так. Але калісьці былі часы. Ясна, значыць, мільёна мала. Тады яшчэ пытанне, таксама, што тычыцца фільмаў. Найлепшы фільм усіх часоў і народаў. Адзін. Не знаю, я не могу просто так назваць. Тыпу, у мяне заўсёды такая праблема, што найлепшая кніга, найлепшы музычны альбом, песня. Вы што, тыпу... А што прыйшло ў галаву? Скажы проста, што прыйшло ў галаву? Ну вось з леташніх фільмаў найлепшы. Тыпу, у мяне ж ёсць аккаунт на Letterboxd, і я там усе фільмы, якія гляджу, я там дадаю ў спіс, што вот я праглядзеў, і вот там з 5 зорак я ставлю нейкую адзнаку. І вось адзін фільм, якому я з тых, што выйшлі летась, якому я паставіў 5, гэта No Other Choice, таму рэкамендую. Всё, я вось просто ў свой бэклог дадаю просто зараз. No Other Choice. Калі што, вось, рэальна ёсць бэклог з прагледжаных і непрагледжаных. No Other Choice. Всё, гэта было ўсё. Дзякуй шчыра за параду з майго боку. Лёша. Спадзяюся, зойдзе. Ну што, тады, напэўна, будзем развітвацца, пакуль Лёша рамантуе свой гук. З вами быў першы гікаўскі вож падступны. Наш госць Артём папярэдні. Зараз чамусьці Александр наступны знік, напэўна, ён будзе пералагінівацца, так, у рэстрым. Перападключацца у рэстрым, каб сказаць сваё фінальнае слово. Калі ён раптам не падлучыцца, то... Шчыра дзякую за размову. Мне было цікава паслухаць. Так, мне было цікава паслухаць. Я спадзяюся, што слухачам штрых гледачам таксама будзе цікава. Завітвайце да Артёма, заўсёды адкрыты для ўсіх прапаноў і ўвогуле. Ну так. Вось, мы шмат цікавага робім. Так. Таму вось да наступных сустрэч.